Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Азбука гігантаў на тэлеканале «Беларусь-3». Губернатарскі палац у Віцебску. Увасабленне новага стылю, як знак станаўлення абсалютысцкай дзяржавы. Яснасць перспектывы, функцыянальнасць і ўзаемазвязанасць прасторы, дакладнасць вытанчаных ліній. Якія сакрэты тояць у цішыні сваіх парадных галерэй гэты помнік свабоднай архітэктуры. Архітэктуры Беларусі. Першапачаткова будынак губернатарскага палаца ўзводзіўся як асабняк дваран Кудзіновічаў. Месца было абрана адпаведнае – высокі бераг заходняй Двіны. Будаўніцтва скончылася ў 1772 годзе. Ці доўга ў палацы жылі гаспадары Кудзіновічы, гісторыі невядома. Але ўжо ў 1806 годзе асабняк выкупіла дзяржава і пераабсталявала яго ў палац генерал-губернатара беларускіх земляў. Віцебскі палац Кудзіновічаў ужо ў пачатку 19 стагоддзя быў пераабсталяваны і значна дабудаваны мясцовым губернскім архітэктарам пад патрэбы высокага жыхара Александра Віртэнберска, які там, дарэчы, правёў дзесяцігоддзе, і з гэтага моманту ніякі іншы генерал-губернатар не рызыкаваў змяніць лакацыю. У перамежку, у перапынку там жыў Наполеон, які сур'ёз змяніў нават мясцовы ландшафт вакол гэтага палацу. У прыватнасці, для таго, каб праводзіць вайсковыя смотры, была знішчана недабудаваная царква на гэтым месцы, і таксама такая шараговая драўляная застройка таксама была пушчана так пад нож. Гэта дазволіла зрабіць сур'ёзны вялікі пляц, які, дарэчы, пазней быў упрыгожаны фантанам, а да юбілею вайны 812 года, да стагоддзя, там з'явілася вельмі такая вялікая манументальная калона, стэла з двугаловым арлом наверсе, якая да гэтага часу з'яўляецца дамінантай якраз гэтага высокага берага Двіны. Губернатарскі палац складаецца з двух карпусоў. Асноўны, паўночны, пабудаваны ў 1772 годзе ў стылі класіцызм. Гэтая частка палаца трохпавярховая і прамавугольная ў плане. Галоўны фасад паўночнага корпуса вылучаны рызалітам, часткай будынка, якая выступае за межы яго плоскасці, і 4 паўкалоннамі дарычнага ордэра, якія падтрымліваюць балкон. Бакавы фасад звернуты да заходняй Двіны, упрыгожаны 4-калонным порцікам. На першым паверсе знаходзіўся парадны вестыбюль з лесвіцай і пакоі для прыслугі. Прыёмная, гасціная і сам кабінет губернатара былі ўладкаваны на другім паверсе. Губернатарская сям'я жыла на трэцім. Калі паглядзець старадаўнія фотаздымкі гэтага палаца, можна заўважыць на ўваходзе такую звычайную пабудову для нашага клімата – тамбур. Тамбур – это галопнае памяшканне, якое звычайна робіцца пры ўваходзе у будынак. Мы адкрылі адну дверь, зачынілі, адкрылі другую, холад пакінулі і ўвайшлі ў цёплае памяшканне, і холад мы, вільгаць лішнюю, не дапусцілі туды. І на фотаздымках гэты элемент ёсць. Але мы не ведаем, калі ён з'явіўся. І, дарэчы, ён там так цікава глядзіцца. А калі ён з'явіўся, дык наверсе зрабілі балкончык для тых чыноўнікаў, якія працавалі на другім паверсе. Класіцызм у расійскай імперыі пачаў развівацца з прыходам да ўлады Кацярыны II. Да сярэдзіны 18 стагоддзя ў расійскім грамадстве сфарміраваўся светапогляд рацыяналізму і ўзрасла цікавасць да антычнасці. Іншай перадумовай станаўлення новага стылю было стварэнне абсалютысцкай дзяржавы.
Гэта быў час развіцця краіны, вялікага будаўніцтва, якое патрабавала ўраўнаважанага падыходу да дэкору будынкаў, іх уніфікацыі, што і забяспечваў класіцызм, дзякуючы прастаце форм, адсутнасці празмернасці і наяўнасці канону. Мы ж добра ведаем, што наша архітэктура вось такая муравяная, каменная не ўсюды была. Шмат будавалі з дрэва. Дрэва потым атынкоўвалі, фарбавалі белай фарбай і атрымлівалі такое, як быццам яно зроблена з камення. А вось портык абавязкова рабілі амаль усюды мураваным. Бо яго, драўляны ствол можна адшукаць, такі, каб тонкі быў, а ўсё, што ў штыні яго не хапала. А круглая такая калона, масіўная, яна больш уражвала. І таму драўляны фактычна будынак з каменным портыкам гэта была такая звычайная з'ява па шмат якіх сядзібах і на Расіі, на Беларусі, на Літве, на Польшы ўсюды. Другі корпус, двухпавярховы і ў форме літары «П», быў прыбудаваны да асноўнага будынка ў 1811 годзе. Узведзены ў стылі класіцызму з элементамі мадэрна, ён гарманічна ўпісаўся ў пейзаж, дапоўніў яго і стварыў адзіную унікальную кампазіцыю з галоўным корпусам. Яго замыкае порцік з калонамі. На першым паверсе знаходзіліся канцылярскія і кіраўніцкія службы губернатара, сталовая і канцэртная зала з тэатрам. У тарцовай частцы корпуса размяшчалася дамавая царква. Трактоўка фасада была такая вельмі ківосная. Вось, напрыклад, портык. Павінен быў портык быць на галоўным фасадзе, па-першае, сіметрычная пабудова і портык. Тут заява на портык ёсць. Але яго няма фактычна. Мы маем калоны, якія такія, напалову выступаюць са сцяны. І дзівоснасцю тым, што яны вельмі магутныя. Фактычна гэта пілястры, раз яны ўтоплены ў сцену. Але яны магутныя такія. Пытанне, навошта? А справа ў тым, што яны падтрымліваюць наверсе балкон рызаліта, які выступае вось у сярэдзіне фасаду. Чаму балкон там? Таму што там жыллёвыя пакоі. Если на первым паверсе там прыёмныя, там службовыя памяшканні, на другом паверсе канцылярыя, там чыноўнікі працуюць, а вось на трэцім паверсе там жыў губернатар. Фасады губернатарскага палаца шчодра аздоблены рустам, імітацыяй прыроднага каменя. Маюць развітыя карнізы і атыкі, дэкаратыўныя сценкі над карнізамі. Багата аформленыя аркамі, ліштвай з замковым каменем і клямкай. Вокны проставугольныя і разнастайна дэкараваныя. Унутраная планіроўка неаднаразова змянялася. Прасторавыя рашэнні лаканічныя, арыентаваны на перавагу ў планах прамалінейных і выразных абрысаў з дамінаваннем сіметрычна-восевых планіровачных сістэм. Адсюль і ясная перспектыва, функцыянальнасць і ўзаемазвязанасць прасторы. Імкненне формы ўверх, багацце паветра над галавой нязменна нараджаюць пачуццё свабоды. Да будынка такого кшталту, як губернатарскі палац, былі даволі дакладныя патрабаванні. Па-першае, ён мусіў быць вельмі прадстаўнічым, бо гэта месца, дзе ажыццяўлялася ўлада, царская ўлада на месцы. У памежных губерніях, да якіх якраз адносіўся наш беларускі паўночна-заходні край, было ўсталявана наўпроставае кіраванне, калі губернатар меў яшчэ і ваеннае паўнамоцтва. І вось у такім выпадку ён вырашаў абсалютна ўсе судовыя, адміністрацыйныя, ваенныя пытанні. Адпаведна, яго аўтарытэт мусіў быць максімальна вялікі. І якраз у часы імператара Александра ствараецца вось гэта генерал-губернатарства, куды трапляе Магілёў, Віцебск, з часам Смаленск і нават Калуга. І калі да 811 года генерал-губернатары лічылі за лепшае жыць у Магілёве, то вось з часоў якраз перад Напалеонаўскай вайной генерал-губернатары перабіраюцца ў Віцебск.
У раннім рускім класіцызме яшчэ захоўвалася пластыка і дынаміка форм, уласцівых барока і ракако. У эпоху сталага класіцызму з'явіліся класіцыстычныя тыпы. Класіцызм, як ніякі іншы стыль, утрымліваў тэарэтычнае абгрунтаванне ўсяго, тым больш, што звычайна ён панаваў там, дзе ўзнікала рацыяналістычная атмасфера. Антычнасць стала ўспрымацца як спрыяльная эпоха вольнага развіцця асобы, духоўнай і фізічнай дасканаласці чалавека, ідэальнай парой чалавечай гісторыі без грамадскіх супярэчнасцей і сацыяльных канфліктаў. Часты зварот архітэктараў класіцызму да спадчыны антычнай архітэктуры меў на ўвазе не толькі выкарыстанне яе асобных матываў і элементаў, але і разуменне агульных законаў яе архітэктонікі. Асновай архітэктурнай мовы класіцызму стаў ордэр, у прапорцыях і формах больш блізкі да антычнасці, чым у дойлідстве папярэдніх эпох. Тэктанічнай яснасці архітэктуры класіцызму адпавядае выразнае размежаванне планаў. Асноўныя элементы формы – лінія і святлацень, асабліва ў познім класіцызме, што набліжае прасторавую кампазіцыю будынка да кампазіцыі сцэнічнай пляцоўкі. Якім павінны быць фасады будынкаў у гарадах? Усіх, і жылых, і грамадзянскіх будынкаў, адміністрацыйных будынкаў. Фасады толькі там уже сярэдзіне магло быць па-рознаму. А вось на вуліцу, на грамадскія прасторы кожны будынак выйсці павінен быў вось так, на 3 акна, на 4 акна, там усё гэта было распісана. І калі прыходзіў чалавек з пажаданнем, вось я хачу тут будынак пабудаваць, вось з такім фасадам, выбіралася, а ці адпавядае ён тым класічным уяўленням, якім павінна быць забудова горада ў нашы часы. Што тычыцца расійскага класіцызма, ён развіваўся, ён не быў аднолькавы ўвесь час. Класіцызм, які быў пры Екацерыне II, а гэта 1780-е гады, калі, дарэчы, будаваўся палац у Віцебску. Дык гэта было менавіта такое вось імкненне падысці да аб'екта архітэктуры як для часткі цэлага. Не проста дом мы будуем, не проста якуюсь там 2-3 паверхі атрымаем, а гэта будзе частка нейкага ансамбля. Раней такога не было, дарэчы. Класіцызм быў увасабленнем ідэалогіі новага класа – буржуазіі. Характар архітэктуры ў большасці стаў залежным ад тэктонікі апорнай сцяны і зводу, які стаў больш плоскім. Важным пластычным элементам з'яўляўся порцік, у той час як сцены звонку і ўнутры дзяліліся дробнымі пілястрамі і карнізамі. Каляровая гама стала больш светлай, стрыманай. Лініі простымі і лёгкімі. Пры гэтым праекціроўшчыкі выкарыстоўвалі і егіпецкія, грэчаскія або рымскія матывы. Класіцызм у пачатку 19 стагоддзя, безумоўна, выступае як самы афіцыйны стыль. І ў нейкім сэнсе ён павінен быць аналагічным галоўным будынкам у сталіцы Расійскай імперыі. Нават маштаб тагачаснага Віцебску, магчыма, ён не патрабаваў настолькі маштабнага, пампезнага будынку, які з'явіўся вось якраз у гэтым месцы. В нейкім сэнсе віцебскі гэты палац, ён нават выбіваўся з агульнай атмасферы, агульнай забудовы горада. Гэта ўсё разумелі, і менавіта ўсе высокія госці у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя спыняліся менавіта там, нават калі яны не былі генерал-губернатары. Гэта было такое галоўнае месца, светскае месца горада. Пасля Другой сусветнай вайны ад губернатарскай рэзідэнцыі засталіся толькі сцены. Столі, падлогі і дах былі знішчаны, абсыпалася тынкоўка і разбіліся багатыя ляпныя скульптурныя кампазіцыі. Толькі ў 50-х гадах мінулага стагоддзя гэтае грандыёзнае збудаванне аднавілі. З тых часоў будынак займае абласное ўправленне Камітэта дзяржбяспекі.